У сувязі з надыходам школьных канікулаў прадстаўнікі ведомстваў акцэнтуюць увагу на зонах павышанай небяспекі для дзяцей. Гэта чыгунка, адкрытыя вокны, вадаёмы. Да траўміравання прыводзіць таксама неасцярожнае абыходжанне з агнём и электроприборами. Наша главная задача – еще раз заострить внимание наших уважаемых родителей на то, что каникулы – это не только пора для отдыха. Мы хотели бы, чтобы это был полезный отдых. Но больше всего нас волнует безопасность. Потому что весенняя пора – это таяние льда. И больше всего мы, конечно, будем обращать внимание на нахождение наших несовершеннолетних возле водоемов. Ну и также поведение на дорогах. Супрацоўнікі міліцыі ладзяць дадатковыя прафілактычныя рэйды, надаюць увагу падлеткам, якія стаяць на ўліку. Спецыялісты заклікаюць дарослых не пакідаць дзяцей без нагляду і максімальна далучаць іх у бяспечную занятасць падчас канікулаў.